Лукашенко передумал воевать с Украиной. В Украине нормальных людей достаточно, особенно среди военных. Незвичайная світа у Лукашенки. Шахет залетів випадково чи адмислова. Бразильський карнавал у Вічіпську. Але не всі оцінили, хто спинив працю Мазирської НПЗ. Дівчата малайці, а мужики слабаки. Лукашенко узгадав про Бастилію. Сумная гадавіна. Знову можуть вернутися непредказальные політичні перевороти, воєнні союзи, війни, Афганістани нові. Гадавіна перемоги під Грунвальдом. Вітаем, сябры! Рады паведаміць, што ў нас пасля паўтарамесячнага перапынку аднаўляюцца выпускі навін. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Лукашенко перабываюцца проста ў паветры. Яшчэ 3 ліпеня ён пагражаў Украіне і казаў пра шквал званкоў у ваенкаматы. Столькі было ахвотнікаў абараняць краіну. Это наши люди, люди наши, так только они. Вчера почувствовали обострение обстановки на южных наших границах. Тысячи звонков в военкоматы и в части подразделения нашим военным генералам: возьмите нас в армию, дайте нам оружие, мы будем защищать свою родину. Але даць ім зброю Лукашенко не захацеў. Можа, пабаяўся, што не туды яе раптам накіруюць. А праз 10 дзён тон яго заяваў наогул змяніўся на процілеглы. Вот пример того, что разговаривая, можно договориться. Говорит о том, что в Украине нормальных людей достаточно, особенно среди военных. Договорились. Што ж так паўплывала на Лукашенку? Яго прапаганда кажа, што это украінцы так спужаліся яго арміі, што адразу сталі адводзіць свае войскі ад мяжы. Таму Лукашенку нічога не заставалася, як адвесці ад мяжы сваіх вайскоўцаў. Няма калі ваяваць, трэба ўраджай убіраць. Ды і вайскоўцаў шкада, спёка стаіць несусветная. Як тут ваяваць? Ну каково вот воевать при 40-градусной жаре? На улицу страшно выйти, а им же надо полная экипировка, еще и бронежилет напялить. Муки для ребят жуткие, а еще и гибнут же, а это чьи-то дети. Відаць, пачаў Лукашенко сваю перадвыбарную кампанію, стварае сабе вобраз міратворца. Быў у расейскай гісторыі цар Александр міратворац, таму трэба стварыць такога і ў Беларусі. Праўда, у расейцаў ён быў Александром III, а ў Беларусі Александр I. Хочацца ўсё ж спадзявацца, што і апошні. Ну які ж цар без світы, без фрэйлінаў ды лёкаяў? Світа ў Лукашэнкі ёсць, што той прадэманстраваў на адкрыцці славянскага базару ў Вічіпску. Лукашенко зайшоў у летні амфітэатр у суправаджэнні ахову, якую узначальваў сын Мікалай Лукашенка. Потым ішлі чыноўнікі, за ім прыдворны бізнесовец Сяргей Цячэрын цягнуў у руках сумкі і пакеты, за ім асабістая доктарка Лукашэнкі Святлана Канашэнкава несла на руках шпіцаумку, вядома пад псеўданімам Беленькі. Каля яе ішла прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт. Усё як у вядомай дзіцячай песні. Тра-та-та, тра-та-та, мы везём з сабой кота. Чижика собаку, Петьку забияку. Обезьяну, попугая, вот компания какая. Што праўда, бізнесоўца чыжатам не было. Лукашенко яго паспеў з'есці. А так эту песеньку можна зрабіць неафіцыйным гімнам лукашэнкаўскай світы. Ды і словы для яе напісаў Сяргей Міхалкоў, аўтар усіх савецкіх і расейскіх гімнаў. Дарэчы, расейцы, асабліва зэт-ваенкоры, пакрыўдзіліся на мірныя ініцыятывы Лукашэнкі і яго мірулюбівы тон у адносінах да Ўкраіны. Маўляў, здраднік бацька, пераабуўся, нож у спіну ўторкнуў. Каму, можа, і не выпадкова збіўся з курсу іхні шахет, ды ледь не даляцеў ад украінскай мяжы да сталіцы славянскага базару. А можа, это ад зайздрасці да лукашэнкаўскай світы? Дык тут яны спазніліся. А вы як думаеце, што это было? Выпадкова ці адмыслова? Напишите нам у каментарах, калі для вас это бяспечна, вядома. Тым часам інтэрнэт абляцелі здымкі з Вічіпску, дзе падчас правядзення славянскага базару ў 30-градусную спёку зладзілі фестываль самбы. Так называецца імправізаваны афра-бразільскі танец. Ну, зладзілі і зладзілі, тым больш бразільскі. Зараз жа Бразілія сяброўская краіна.
Але ж які верх лушчаўся, голыя цёткі ды на фоне церкву, куды это начальство глядзіць. Гэта ж зняважанне ўсіх праваслаўных каштоўнасцей і скрэпаў. Як гэта яшчэ Бондарова не выказалася? А як па мне, дык нічого страшна. Вось асвячаюць же папы ракеты ды снарады, якімі потым людзей забіваюць. І нічого. А тут цёткі паказалі тое, чым дзяцей нараджаюць ды кормяць. Дык чым яны іх абразілі? Як яшчэ не звязалі гэта з ураганам, які пранёсся на мінулых выходных над Беларусю. Маўляў, гэта ўдзельнікі розных бразільскіх карнавалаў вінаватыя. Наклікалі гнеў неба, а можа ўжо і звязалі. Але тут не да жартаў. Ураган сапраўды быў страшны, нават з чалавечымі ахвярамі. Таму выказваем шчырыя спачуванні ўсім, хто пацярпеў ад этой прыроднай стыхіі. Асабліва смуткуем з нагоды смерці людзей, тым больш, што загінула некалькі дзяцей. Ураган нават спыніў працу мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу. Не ўкраінскія дроны ці ракеты, а менавіта сама прырода. А можа, это натаўцы непагадь наслалі? А вось беларускім дзяўчатам, што служаць у лукашэнкаўскім войску, ніякая непагадь не страшная. Вось так праходзіла рэпетыцыя перад парадам да дня так званай незалежнасці. Дзяўчаты нават усміхаюцца. Гледзячы на іх прыклад, і ў Браславе вырашылі не адмяняць гульню ў футбол і правялі яе ў самы дождж. Слабая подача, ну ливень просто, жесть, ребятки. Кто дома, тому завидую. Праўда, супернікі браславянам трапіліся нераўнятым дзяўчатам. Дарма што з партызанскага краю, сушачаў. Такой у нас на данную секунду, но мы все равно летим, покер. Там от всех ворот до центра просто... Можно плавать по бровке, в принципе. Яны адмовіліся выходзіць на поле ў другім тайме. Таму і залічылі ім тэхнічную паразу. 3-0. Слабакі. Трэба было тых дзяўчат у Браслаў прывезці, каб прысаромілі ушацкіх мужикоў. 14 ліпеня ў Францыі адзначаецца 235-гадовы юбілей узяцця Бастыліі. Бастылія – гэта крэпасць і адначасова дзяржаўная турма, якая была пабудаваная ў 1382 годзе. За 400 гадоў яе ў сценах паспела пабыць шмат знакамітых асоб Францыі. Калі ў 1789 годзе кароль Людовік XVI вырашыў разагнаць устаноўчы сход, разгневаны народ штурмам узяў каралеўскую турму. І калі для некае это свята прайшло ўпустую, День взятия Бастилии пустую прошел. то для Лукашэнкі яно не было пустым. Ён павіншаваў народ Францыі з гэтым нацыянальным святам. Асабліва цікава глядзяцца згадкі пра справядлівасць і перамогу над абсалютызмам. Можа, калі і палітычная турма КДБ, вядомая як амерыканка, таксама будзе знесеная. І для гэтага не трэба будзе чакаць 400 гадоў. Што цікава, штурмавалі Бастылію з мэтай вызвалення палітвязняў. У выніку аказалася, што іх у той момант там не было. Усяго ў вязніцы ўтрымлівалася 7 чалавек, 4 фальшываманетчыкаў, 2 вар'ятаў і 1 забойца. А вось пры Лукашэнку такія людзі часцей за ўсё знаходзяцца ва ўладзе. На мінулым тыдні была яшчэ адна сумная гадавіна. 11 ліпеня споўнілася год, як у лукашэнкаўскай турме быў закатаваны мастак Алесь Пушкін. Алесь ведаў, што яму пагражае, тым не менш, ён у 2021 годзе вярнуўся з Кіева ў Беларусь, дзе неўзабаве быў арыштаваны. Алесь нейкім сваім асаблівым чынам прадбачыў цяперашнія падзеі. Вось што ён казаў глыбокім 8 ліпеня 2019 года, калі ён наведаў горад у дзень нараджэння Вацлава Ластоўска. І Курапаты, і Ластоўскі, і 7 лістапада, гэта страшнае свята кастрычніцкай рэвалюцыі, яны актуальныя. Яны могуць вярнуцца ў саюзе з усходнім нашим суседам, Россией, зноў могуць вярнуцца Курапаты, зноў могуць вярнуцца непрадказальныя палітычныя перавароты, ваенныя саюзы, войны, Афганістаны новыя трагедіі, як на Украіне. Памяці мастака была прысвечаная акцыя беларусаў Варшавы, якая прайшла ў нядзелю 14 ліпеня. Олесь Пушкин.
як сапраўдны змагар, сваім жыццём будзе прымушаць людзей, простых людзей, быць людзьмі, а гэта значыць быць беларусамі. Таму прыйдзе яшчэ час, калі беларускія гарады будуць насіць імя Пушкіна. Не расейскага паэта-імперца, а нашага беларускага мастака Алеся Пушкіна. А закончым выпуск гадавінай слаўнай перамогі, якая адбылася 614 гадоў таму 15 ліпеня 1410 года. Тады пад Грунвальдам сустрэліся войскі Тэўтонскага ордэна і аб'яднаныя сілы каралеўства Польскае і Вялікага княства Літоўска. У выніку бітвы сілы крыжакоў былі разбітыя, што спыніла нямецкую экспансію на ўсход. З гэтай нагоды на Грунвальдскім полі адбыліся святкаванні, дзе ўсклалі вянкі да манументу героям і зладзілі рэканструкцыю бітвы. Ale że śmiercią walecznych poległ. Przeto sławić będzie jego zwycięstwo. Каб паўдзельнічаць у свяце прыехалі госці з Польшчы, Літвы, іншых краін. Былі тут і беларусы. Засмучала толькі тое, што прадстаўнікі вольнай Беларусі адсутнічалі ў складзе афіцыйных дэлегацый. На жаль, на сёння ніводнага прафніка ні ў офіса Святланы Ціханаўскай, ні перахода кабінета, ні каардынацыйнай рады. Гэта паказчык таго, як яны зацікаўлены да таго, каб праяўляць салідарнасць, інтэграцыю і адкрываць перад беларусамі праўдзівую гісторыю. Застаецца спадзявацца, што ў наступным годзе у юбілейную гадавіну бітвы гэта недарэчнасць будзе выпраўлена. Бо толькі разам мы зможам дасягнуць перамогі, так як і нашы продкі разам здабылі перамогу пад Грунвальдам. На этом мы з вами развітваемся. Зараз мы будзем выходзіць па аўторках і чацвяргах. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж вы знаходзіцеся ў Беларусі, то проста глядзіце нас і распавядайце сваім знаёмым. Вядома, надзейным. І памятайце, любая ноч заканчваецца, нават палярная. І пасля яе абавязкова ўзыходзіць сонца. Таму загляне сонца і ў наша аконца. Жыве Беларусь! Слава Украіне!